У Хойніцкім раёне перапахавалі астанкі 11 бязвінна забітых у гады Вялікай айчыннай вайны мірных жыхароў. У агульнай магіле знайшлі спакой 2 сям'і, 7 дзяцей і 4 дарослых, якія сталі ахвярамі нацысцкіх захопнікаў. Ужо амаль 5 гадоў у нашай краіне працягваецца расследаванне крымінальнай справы аб геноцидзе беларускага народа. Трагедыя ў вёсцы Загалле толькі адна старонка ў шматгадовай працы па аднаўленні гістарычнай справядлівасці. Інфармацыю аб злачынстве атрымалі з архіўнай крымінальнай справы. У 1944 годзе мясцовага жыхара судзілі за ўдзел у арышце 2 цыганскіх сем'яў. Гэта адбылося ў жніўні 42 года у вёсцы Тунеўшчына. Арыштаваных канваявалі ў загальскую паліцыю, а затым расстралялі. На пазначаным участку сельскагаспадарчага поля ў вёсцы Загалле стаяла металічная агароджа. Пры гэтым ніякіх помнікаў або надпісаў на месцы не было. Была направлена заявка в специализированный 52-й отдельный батальон для проведения поисковых мероприятий. И буквально в первый же день поисковых мероприятий были обнаружены костные останки людей. Результаты судебно-медицинской экспертизы подтвердили наши данные о том, кто был расстрелян в этом месте и при каких обстоятельствах. 7 дзяцей, з якіх 4 ва ўзросце да 4 гадоў. Іх трагічныя лёсы – маўклівы заклік да міру, які павінны захоўваць будучыя пакаленні. Гэта урок гісторыі для тых, хто нарадзіўся под мирным небом. Для меня честь учить историю. Мне интересна история Великой Отечественной войны. Также сегодняшнее мероприятие – это что-то слишком важное для нас, трогательное. Мы узнаем больше о своей земле, о своей родине. Я считаю, что этим нужно гордиться. Перапахаванне толькі адна са сторонак маштабнай працы па аднаўленні гістарычнай справядлівасці. Ужо амаль 5 гадоў расследуецца крымінальная справа аб геноцидзе беларускага народа, падчас якога былі знішчаны не менш як 3 мільёны чалавек. У Хойніцкім раёне за 3 гады установлены раней невядомыя 60 імёнаў мірных жыхароў, загінуўшых у той страшны час. Надо сказать, что у нас в районе работает комиссия по геноциду. Работа в данном направлении в нашем районе будет продолжена до тех пор, пока последний мирный житель, солдат, не будет захоронен. Кожнае знойдзенае месца пахавання ў чарговы паказчык сумных вынікаў знаходжання нацыстаў на беларускай зямлі. Наш абавязак памятаць пра кожную ахвяру і пра тую вялізную цану, якой нашаму народу дасталася перамога. Вікторыя Шахварстава, Ольга Канавалова, Александр Швыдакоў, тэлерадыёкампанія «Гомель».